Не хочу ў вялікі горад, душа жадае жыць у Ветцы. Для Ксении Нестеренко гэта крык душы. Жанчына больш за 10 гадоў адпрацавала ў мясцовай бальніцы, столькі ж і пражыла ў арэнднай кватэры. За гэты час, кажа, прикипела до мясцовасці і зрабіла ўсё пад сябе. Хотелось бы просто какое-то жилье свое приобрести. И так получилось, что появилась возможность выкупить вот это арендное жилье. Загвоздка в том, что по документам необходимо, чтобы я была в списке людей, которые более востребованных профессий, так, но там с учетом некоторых моментов появилась такая загвоздка, что там некоторых профессий не оказалось. Ксения Нестеренко – врач-отарыналарынголог, адзіны падобны спецыяліст у Ветцы. Помощник президента дае даручэнне кіраўніку района разобраться ў ситуации з улікам запатрабаванасці спецыяльнасці и пасля гэтага принять рашэнне. Все нюансы были разъяснены. Сейчас требуется характеристика и ходатайство от нанимателя по поводу первоочередности профессии. И Ветковским райисполкомом в течение полугодия будет скорректирован перечень данных профессий первоочередных и предоставлено жилье к выкупу. Жыхар Уваравічаў таксама жадае атрымаць ва ўласнасць дом, у якім пражывае. Неаднаразова мужчына звяртаўся ва ўсе кампетэнтныя інстанцыі, але адказ атрымліваў незадавальняючы. Справа ў тым, што па дзеючых заканадаўчых актах ён не мае такога права. Мужчына лічыць, што яго пытанне можа вырашыць прэзідэнт краіны. Учитывая то, что вы и написали обращение, услышал я, что вы видите порядок передачи этого жилья в собственность через обращение к главе государства. Да, все. Мы, соответственно, собираем документы, проверяем возможность. Райисполком тогда дает оценку, может, не может, и потом тогда проинформируем вас. Таксама ўзнімаліся тэму ўзаконьвання гаспадарчых пабудоў, адлову безнаглядных жывёл і медыцыны. Па ўсіх пытаннях дадзеныя тлумачэнні, кожны атрымае афіцыйны адказ. Таццяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».